Узмацніць прапаганду ды ідэалогію запатрабаваў Лукашенко ад дзяржаўных медыяў. Прапагандыстам на сустрэчы ён даводзіў, што інфармацыйная вайна – гэта прэлюдыя да гарачага супрацьстаяння. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Новая модель авто и поширение продажаў у России. Як завод BLG реализуя амбитные планы. Выйдем на то, что все будет контролировать Минпром, BLG, возможно, будут еще какие-то другие аффилированные государственные предприятия. Может быть, это будет здесь еще и российский автопром. Сямейны капітал паводле новых правілаў. Хто можа на яго прэтэндаваць і на што цяпер можна будзе траціць грошы? Не особо верят и государству, то, что вообще в дальнейшем смогут его использовать, останется он, не останется. Правал ці поспех. На выбарах у каардынацыйную раду прагаласавалі няпоўныя 7 тысячаў. Большасць мандатаў у каманды Паўла Латушкі. Дзейнасць на падставе такога выніку галасавання, бо такая была выбраная мадэль праз выбары, яна будзе з'яўляцца нелегітымнай. Прыбытак прадпрыемстваў, якія цалкам ці часткова залежаць ад дзяржавы, знізіўся, рапартуе Белстат. Упалі рэнтабельнасць прадукцыі і экспарт. Затое вырас імпарт, а таксама выраслі пазыкі. Усё гэта сведчыць пра пагаршэнне самаадчування эканомікі, якой улады не даюць развівацца паводле рынкавых законаў. Слабейшыя банкрутуюць, а як выжываюць мацнейшыя, распавядзе Юлія Цяльпук. Чым больш прадаеш, тым больш зарабляеш. Простая логіка, якая працуе на свабодным рынку. На беларускім рынку бізнес-план складай, але заробіш не больш, чымся дазволіць дзяржава. Прадпрыемствы, якія цалкам або часткова ёй належаць, у першым квартале павялічылі выручку на 17%, але чысты прыбытак скарацілі на 21%. Бо вырас сабекошт, а магчымасць падымаць цэны абмежаваная дзяржавою, тлумачыць адмысловец у міжнароднай эканоміцы. Могут быть податки, может быть рынок працы, могут быть компоненты. Держава штучно не дае фирмам, не дае прадпрыемствам, не дае рынку, рынкавым механізмам працаваць, як яны мусілі працаваць. Самаадчуванне прадпрыемстваў рознае. У залежнасці ад віду прадукцыі, попыту на яе ў краіне і магчымасцяў экспартаваць. На працягу года не выстаялі 118 арганізацыяў, што цалкам ці часткова належалі дзяржаве. Засталося 2757. Колькасць працаўнікоў скарацілася на 35 тысячаў, калі параўнаць з першым кварталам летась. Гэта агульны тренд на скарачэнне эканомікі, на скарачэнне актыўнасці. Тое, што з краіны вымыты быў і вымываецца, назовем гэта чалавечы капітал. Менш людзей, менш эканоміка, менш арганізацый, менш прадпрыемстваў, якія існуюць. Конечно, тут можа быць пэўны фактор там нейкай кансалідацыі, нейкай аптымізацыі. Прадукуе больш і прадае танней сярод шэрагу завод BLG. Беларуская аўтамабільная асацыяцыя ў пачатку гэтага года звярталася да дзяржавы з просьбаю адмяніць рэгуляванне цэнаў на рынку легкавікоў і перадусім мадэлі BLG, якія ствараюць непасільную канкурэнцыю іншым дылерскім маркам. Паслабленняў не атрымалі, а крытычны зварот прыбралі са старонкі. Значит, бесполезно. Полезно, собственно говоря, его обсуждать. Решение принято на самом верху, как это у нас принято говорить, да? И обсуждению не подлежит. Сёння падзея на заводзе, які збірае аўты кітайскага брэнду Geely і уласнага BLG. Мадэльны шэраг менавіта беларускага брэнду папоўніў кроссоўвер X70, што замяняе кітайскі Atlas. Раней выпусцілі BG X50, адпаведнік бэйдж інжынірынгавага да рэформеннага Geely Coolray. Завод імкліва нарошчвае вытворчасць. Летась упершыню выйшаў на планавыя магутнасці, ды нават перакрочыў іх на 8 тысячаў. У параўнанні з 2022 годам, калі аўтамабільны рынок прасеў, летась з канвееру выйшла амаль утрая больш аўтаў. А сёлета працаю на 3 змены хочуць сабраць каля 75 тысячаў. Чэргі ў салонах перавышаюць паўгода. Я не хочу сказать, что мы возвращаемся к той модели вот именно советской, но базовый механизм, я думаю, уже складывается прямо сейчас.
То есть это плановая экономика. Новая система ценообразования предполагает, что ты очень ограничен в возможностях. То есть фактически переформатируется рынок на монополию производителя. Сколько производитель тебе даст, столько, по идее, ты и продашь. Рынок выцясняе аўтамабілі японскіх і заходніх марак. Аўты BLG таннейшыя, на іх набыццё можна атрымаць крэдыт ці ўзяць у лізінг. На таксама перабудаваным праз санкцыі расійскім аўтарынку BLG умацоўваецца. Упершыню трапіла ў топ-10 і цяпер на 8-м радку, абыходзячы Джетур у аб'ёмах продажаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Новая схема падману. Махляры тэлефануюць пад выглядам працаўнікоў фонду сацыяльнай абароны і пераконваюць людзей задэклараваць усе свае сродкі. У выпадку адмовы пагражаюць пакінуць без пенсіі. У Менску ў такую пастку трапіла 60гадовая выкладчыца ВНУ. Ёй патэлефанавалі праз месенджер, каб нібыта зверыць асабістыя звесткі. Он предложил мне установить приложение ФСЗН, чтобы я никуда не ходила, и все мы поможем, вам сделаем, вам не надо никуда ходить. Что-то здесь не то, и решила снять деньги с карточки пенсионной, но не успела. Деньги были уже сняты. Пасля гэтага з жанчынай звязаўся махляр, што назваўся прадстаўніком дэпартаменту фінансавых расследаванняў. Ён пераканаў выкладчыцу ўзяць крэдыт на 32 000 рублёў для пагашэння пазыкаў, якія на яе імя нібыта ўзялі злачынцы. Таксама махляры папрасілі дапамагчы сталай мянчанцы, забраць у яе грошы і пакласці на адпаведны рахунак. Жанчыну затрымалі пасля таго, як яна ўзяла ў пенсіянеркі каля 70 000 рублёў. Завялі крымінальную справу, аднак у якім статусе праходзіць у ёй жанчына, невядома. Паляпшэнне жыллёвых умоваў, аплата медычных паслугаў і адукацыя. Менавіта на гэта шматдзетныя сем'і найчасцей датэрмінова выкарыстоўваюць сямейны капітал. Ад сёння дзяржава змяняе правілы выдачы дапамогі. Марына Яновіч. Памер сямейнага капіталу ў Беларусі складае амаль 31 500 рублёў. У беларускіх рэаліях сума немалая, але паводле новых правілаў, якія сёння набылі моц, яна робіцца даступнаю не для ўсіх. Гэтак шматдзетным сем'ям, у якіх бацьку прызнаюць так званым дармаедам, увогуле не будуць прызначаць сямейнага капіталу. Грамадству ў чарговы раз даводзіцца наратыў, што сацыяльныя льготы – гэта не частка сацыяльнай палітыкі любой дзяржавы, для фінансавання якой беларускае грамадства плаціць падаткі і сацыяльныя ўнёскі, а сацыяльныя льготы плаціць што шматдзетным сем'ям непасрэдна Лукашенко са сваёй кішэні. Станам на 1 траўня сёлета для шматдзетных сем'яў адкрылі больш за 137 000 дэпазітных рахункаў у межах праграмы «Сямейны капітал». І шмат хто спяшаецца скарыстацца магчымасцю выплатаў. Амаль 85 000 шматдзетных сем'яў падалі заявы аб датэрміновым распараджэнні сродкамі. Найчасцей мэтаю атрымання грошай называюць паляпшэнне жыллёвых умоваў, радзей атрымання платных медычных паслуг і адукацыі. На набыццё тавараў для людзей з інваліднасцю падалі 5 заяваў. Цены у нас растут, доллар обесценивается, и 10 000 $ даже 3 года назад и сейчас – это две абсолютно разные суммы. Вот, поэтому я думаю, что люди не особо верят и государству, то, что вообще в дальнейшем смогут его использовать, останется он, не останется. Ад гэтага дня выдаткаваць капітал на куплю жытла дазволяць толькі калі няма лішніх квадратных метраў. У Менску гэта не больш за 10 квадратаў на чальца шматдзетнай сям'і, а ў іншых населеных пунктах до 15. Пры куплі жытла за грошы праграмы сям'ю знімуць з чаргі на паляпшэнне жыллёвых умоваў. Зрабілі больш жорсткімі і правілы продажу такіх кватэраў і дамоў. Ёсць такія людзі, якія нараджаюць дзяцей для таго, каб атрымаць кватэру, але мне здаецца, што таксама не надта працуе, бо ўсё-такі большасць, маю надзею, людзей у Беларусі гэта адукаваныя людзі, якія разумеюць, што дзіця гэта асобная істота, асобны чалавек, а не прычына, за якой яны атрымаюць кватэру. Медычныя паслугі за кошт сямейнага капіталу цяпер можна атрымаць толькі ў дзяржаўных установах аховы здароўя, а ў выпадку стаматалагічнага лячэння пры заключэнні дамовы дазволяць заплаціць толькі палову, а рэшту пасля надання паслугі. У меня, конечно, это вышла сумма не маленькая, потому что у меня очень испортились зубы, особенно последние роды. И, конечно, да, я сделала коронки, я использовала на зубы, это была необходимость, потому что я осталась сама с 4
детьми, я нигде бы такую сумму не взяла, не заработала. Але гэткае фінансавае падтрыманне сем'яў не асабліва спрыяе паляпшэнню дэмаграфічнай сітуацыі. Адбываецца змена ў грамадстве, жанчыны пазней уступаючы ў шлюб нараджаюць менш дзяцей. Таму асноўным фактарам змены дэмаграфічнай сітуацыі я б найперш назваў не фінансавы, а сацыяльны. Павінны змяніцца каштоўнасныя падыходы да сям'і, да шлюбу, тады можна чакаць паляпшэння дэмаграфічнай сітуацыі. Пагоршыў сітуацыю з нараджальнасцю і палітычны крызіс апошніх 4 гадоў. Шмат людзей задумваецца, ці хочаце нараджаць у такую краіну, у такую дыктатуру, разумеючы, што за кожным і кожнай могуць прыйсці. Я думаю, што гэта таксама безумоўна ўплывае на тое, каб прымаць рашэнне нараджаць дзяцей ці не. Тым часам чыноўнікі абвясцілі пра намер больш актыўна выкрываць выпадкі неабгрунтаванага выкарыстання сямейнага капіталу. Калі прызнаюць карыстанне незаконным, то сямейны капітал адбяруць. Марина Янович, Белсат. Няпоўныя 7 тысячаў. Столькі беларусаў прагаласавала на выбарах у каардынацыйную раду. Адныя называюць гэта поўным правалам, іншыя поспехам, зважаючы на рэпрэсіі, ддос-атакі і грамадскую апатыю. Вітаў Ціўчык. Першыя беларускія электронныя выбары за намі. 6723 чалавекі прыняло ўдзел у галасаванні ў каардынацыйную раду. Больш за палову беларусаў галасавала з тэрыторыі Польшчы. Колькі галасавала з тэрыторыі Беларусі, падлічыць немагчыма, паколькі яны мелі ўключаны VPN. Сёння ж у адным з варшаўскіх гатэляў выбарчая камісія каардынацыйнай рады прэзентавала дакладныя вынікі галасавання. Калі ж перавесці яўку ў долю ад грамадзянаў Беларусі, якія маюць права голасу, то паказнік не дацягвае нават да 0,1%. Гэта рэальныя грамадзяне Беларусі, якія выказалі сваё волеіз'яўленне, і гэтыя лічбы рэалістычныя. Я не буду ацэньваць, наколькі яны высокія ці нізкія. Для нас яны рэалістычныя. Першае месца з 35% галасоў заняла каманда Паўла Латушкі і Руху за свабоду. Услед за імі блок Пракоп'ева-Ягорава, няпоўныя 16%, і незалежныя беларусы, крыху больш за 9%. Прайшлі ў каардынацыйную раду спісы «Еўрапейскі выбар», «Моладзевы наступ», «Наша справа», «Воля» і «Хопіць баяцца». Нягледзячы на тое, што галасаванне было электронным і галасы падлічваліся аўтаматычна, сёння раніцай камісія скарэктавала вынікі. Адзін мандат быў перададзены ад «Нашай справы» «Моладзеваму наступу». Система, в общем, округлила не в ту сторону, и из-за этого произошла техническая ошибка, поэтому, скажем так, к самой системе голосования, количеству голосов, то есть это не имеет никакого отношения, а обыкновенная техническая ошибка. Паводле выбарчай камісіі, звесткі выбарнікаў надзейна абароненыя, і ддос-атака ў першы дзень галасавання на бяспеку не паўплывала. Выбарчая камісія сцвярджае, што працавала на валанцёрскіх пачатках. Спонсараў, якія давалі сродкі на дадатковыя выдаткі і кансультацыі, не называюць. Такое было патрабаванне мецэнатаў. За выбарамі сачылі замежныя назіральнікі з Францыі. Парламенцкая дэлегацыя атрымала запрашэнне ад каардынацыйнай рады як ад дзяржаўнай структуры. Я пакуль не магу падзяліцца высновамі, таму што мы рыхтуем справаздачу, заснаваную на назіраннях за галасаваннем, за падрыхтоўкай да галасавання, за ўсім электаральным працэсам. Сваімі высновамі дзеліцца Павел Усаў. Колькасць беларусаў, якія прагаласавалі, можна ацэньваць як статыстычную памылку, кажа палітолог. Гэтыя выбары можна лічыць неадбыўшыміся. І таму дзейнасць на падставе такога выніку галасавання, бо такая была выбраная мадэль праз выбары, яна будзе з'яўляцца нелегітымнай. Тэзу пра нелегітымнасць пацвярджае і палітычны аглядальнік Александр Папко. А разам з тым грамадства вучыцца дэмакратыі, а таму выбарчая кампанія, дэбаты і галасаванне – гэта станоўчыя з'явы. У Беларусі не было дэмакратычнага працэсу, дэмакратычных дэбатаў больш за 30 гадоў. Таму вяртанне палітыкі нават у такім скарочаным варыянце гэта вельмі добрая рэч. Цяпер новая каардынацыйная рада мае пераканаць беларусаў у сваёй неабходнасці, зазначае Александр Папко. У той жа час Павел Усаў мяркуе, што электронныя выбары паказалі велічэзны ўзровень недаверу да дэмакратычных структураў, створаных у апошнія 4 гады. Вітаў Ціўчык, Белсат.
Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру высветлілі, што літоўскае прадпрыемства, якое працуе над праектам пашпарта новай Беларусі, звязанае з гаманцом Александра Лукашэнкі Віктарам Шаўцовым. Паводле кіраўніка БРЦ Станіслава Івашкевіча, добра, што гэтую сувязь выявілі на раннім этапе стварэння дакументу. Ёсць патэнцыйныя дадатковыя захады бяспекі, якія можна прыняць і не позна зараз прыняць. Ну і каментатары, да якіх мы звярталіся, адзначалі, што окей, зараз ішла падрыхтоўка да макету, там дызайну гэтага пашпарта, ну але вядома ж, калі ён будзе ўсё ж такі дзейнічаць, то будзе неабходная значна большая празрыстасць, у тым ліку у тым, якія захады бяспекі гарантуюць беларусам, якія будуць ім карыстацца, тое, што іхныя звесткі не патрапяць у кепскія рукі, таму што трэба памятаць, што спецслужбы таксама не спяць і прыкладаюць вялікія высілкі для того, каб гэта пранікнуць, і ім трэба даваць у адказ адпаведныя захады і перадусім ставіць ім тую сілу дэмакратычнай супольнасці, якой ёсць празрыстасць і дэмакратычнасць працэдур. Як так сталася, што кампанія-распрацоўніца пашпарта новай Беларусі звязаная з гаманцом Лукашэнкі? Сітуацыю пракаментаваў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета ў замежных справах Валер Кавалеўскі. У нас было супрацоўніцтва з Гарсу Пасаўліс на этапе распрацоўкі дызайна пашпарта. Яны нам дапамаглі з замовай матэрыялаў для узораў дакументаў і для першай партыі пашпартоў. Але для таго, каб працягваць супрацоўніцтва надалей, пасля стварэння органа выдачы, пасля фармавання каманды будзе праведзеная праверка любых нашых падрадчыкаў, з якімі нам трэба будзе працаваць. І гэта звычайная юрыдычная працэдура, калі праводзіцца праверка такая, вывучэнне сваіх партнёраў. І пасля будзе прымацца рашэнне пра тое, як далей мы будзем супрацоўнічаць. Калі ёсць нейкія подозрения, ці нейкія сумневы, то, канешне, гэта ставіць пытанне по-іншаму. Гэта не азначае, што кампанія з'яўляецца недобрасумленнай, што яны парушаюць закон. Ведаю, што Гарсу Пасаўліс супрацоўнічае з літоўскім урадам і выдае пашпарты ў самой Літве. Гэта значыць, што яны адпавядаюць тым патрабаванням літоўскага заканадаўства і нацыянальнай бяспекі. У беларускіх памежнікаў ёсць усё, каб эфектыўна супрацьстаяць парушальнікам, кажа Лукашенко ў віншавальнай тэлеграме з нагоды Дня памежных войскаў. Але пры гэтым рэжым усё часцей выкарыстоўвае беларускую памежную службу для арганізацыі гібрыдных атакаў на мяжы з суседнімі краінамі. А спробы прарыву мігрантаў у еўразвяз апошнім часам становяцца ўсё больш масавымі і агрэсіўнымі. Александр Баразенко. Пры спробе нелегальнага пераходу беларуска-польскай мяжы сёння адзін з мігрантаў сур'ёзна параніў польскага жаўнера ножом. Як распавялі ў камандаванні польскага войска, напад адбыўся каля паловы на 5 раніцы на ўчастку заставы ў Дубічах царкоўных. Прарыў спрабавала здзейсніць група з прыкладна паўсотні чалавек. Яны кідалі ў памежнікаў і жаўнераў каменні ды галлё, заміналі надаваць медычную дапамогу параненаму вайскоўцу. Нарастае міграцыйны ціск, расце агрэсія гэтых асобаў. Яны спрабуюць фарсіраваць мяжу ў вялікіх групах, што фармуюцца дзякуючы падтрыманню беларускіх службаў. У камандаванні польскага войска зазначылі, сённяшні напад не першы такі выпадак. Напярэдадні на гэтай жа заставе ножом, прывязаным да палкі, парэзалі руку памежніку, а каля Белавежы мігрант атакаваў вайскоўца з дапамогаю разбітай бутэлькі. Сёлетні травень ужо стаўся рэкордным паводле колькасці спробаў незаконнага мінання мяжы Еўрапейскага звязу з боку Беларусі з пачатку міграцыйнага крызісу. За 26 дзён трапіць у Польшу, Літву і Латвію намагаліся 6647 асобаў. Гэта такі кіраваны хаос. Гэта толькі не падрыхтаванаму гледачу звонку можа падавацца, што вось мігранты неяк хаатычна атакуюць там, тут, так. А насамрэч гэтым крызісам кіруюць і у залежнасці ад патрэбаў режиму Путина и Лукашенки гэтая хваля альбо узмацняецца, альбо ослабляецца. У адказ польскія ўлады намераныя сур'ёзна ўмацаваць усходнюю мяжу. Напярэдадні Міністэрства абароны Польшы прэзентавала дзяржаўную праграму пад назваю «Усходні шчыт». Гэта найбуйнейшая аперацыя для ўмацавання ўсходняй мяжы Польшы, усходняга флангу НАТО з 1945 года.
Нам патрэбны доўгатэрміновы інфраструктурны план, што будзе ўключаць у сябе ўмацаванне, розныя тыпы бар'ераў, а таксама, а можа быць і перадусім, сучасныя сістэмы для маніторынгу паветранай прасторы пры любых параметрах і на любой вышыні. На участку польскай мяжы працягласцю 700 кіламетраў, 500 з якіх прыпадаюць на мяжу з Беларусю і Расіяй, з'явяцца новыя агароджы і абарончыя збудаванні. Запрацуе сістэма маніторынгу прасторы «Барбара» коштам $250 мільёнаў і будуць падрыхтаваныя мінныя палі. Chcemy, żeby ten projekt był realizowany. Мы хочам, каб гэты праект пачаўся неадкладна. Ён пачнецца сёлета і планавана завершыцца да 2028 года. Арыентаваны кошт складае каля 10 мільярдаў злотых, $2,5 мільярда. І гэта толькі беспасярэднія матэрыяльныя выдаткі. Адначасова з фартыфікацыяй мяжы з Беларусю польскія ўлады разглядаюць магчымасць аднаўлення працы аднаго з раней закрытых пунктаў пропуску. Паводле польскага прэм'ера Дональда Туска пастанова аб адкрыцці КПП «Баброўнікі-Бераставіца» можа быць прынятая ў найбліжэйшыя дні, калі ўлады краіны прыйдуць да высновы, што гэта не прынясе пагрозы для нацыянальнай бяспекі. Александр Баразенко, Белсат. Чэргі аўтобусаў на мяжы Беларусі і Польшчы зноў выраслі. Выезду ў еўразвяз чакаюць таксама легкавыя і грузавыя аўтамабілі. Паводле Дзяржаўнага памежнага камітэту станам на 16-ю гадзіну у пункце пропуску Берасце-Тэрэсполь на выезд з Беларусі ўтварылася чарга з 40 аўтобусаў і 270 легкавікоў. Сітуацыя на мяжы з Літвою лепшая, на двух існых пераходах аўтобусных чэргаў няма. Выезду чакаюць агулам 270 легкавых аўтамабіляў. Изменяем тему. Знішчальнікі F-16 для Украины и дамова аб дапамозе тэрмінам на 10 гадоў. Гэткі вынік візіту Владимира Зеленскага ў Бельгію. Як агулам цяпер выглядае сітуацыя з вайсковай дапамогай для Украины, а таксама дзеля якіх мэтаў Расія апошнім часам абстрэльвае Харкаў. Ян Федарович. Бельгія перадасць Украіне свае 30 знішчальнікаў F-16. Гэта адбудзецца ў тэрмін да 2028 года, як толькі Брусэль атрымае F-35 ім на замену. Мы ведаем, што для Украіны гэта вельмі важная магчымасць, але вы таксама ведаеце, што мы ўдзельнічаем у кааліцыі. Такія краіны, як Нідерланды і Данія, ўжо маюць свае F-35 і такім чынам могуць перадаць F-16 хутчэй. Тым часам Бельгія надзвычай актыўна рыхтуе пілотаў і тэхнікаў. Відавочна, што гэта перадумова для выкарыстання F-16 ва ўкраіне. Гэта не адзіны вынік візіту прэзідэнта Украіны Владимира Зеленскага ў Брусэль. Ён падпісаў з прэм'ер-міністрам Бельгіі Александром Де Кроу пагаднення аб падтрыманні Украіны на 10 гадоў. Сёлета Бельгія вылучыць не менш за 977 мільёнаў еўраў у якасці вайсковай дапамогі. Нашая супраца паміж Украінай і Бельгіяй у развіцці абароннай прамысловасці будзе накіраваная таксама на ўмацаванне бяспекі нашых народаў. Гэта замацавана і ў пагадненні. Напярэдадні Владимир Зеленскі наведаў Іспанію. Мадрыд вылучыць сёлета вайсковую дапамогу лучна з танкамі «Леопард-2» і комплексамі «Пэтрыят» на агульную суму 1 мільярд 130 мільёнаў еўраў. Хацелася б усё атрымліваць ад адной крыніцы, напрыклад, ад ЗША. Але мы ўжо навучаныя горкім досведам некалькімесячнага абгаворвання пакетаў дапамогі, якая цяпер надыходзіць дастаткова вялікімі порцыямі. У любым выпадку гэта патрэбна, бо вайна з'ядае ўсё, і няма ніводнага вайскоўца, які скажа, што яму хапае снарадаў, патронаў і зброі. Крэмль таксама шукае саюзнікаў у вайне. Паводле выдання «Більд», супраца Ірану і Расіі выйшла на новы ўзровень. Цяпер Тэгеран пастаўляе Маскве кіраваныя авіабомбы ГМ-5, найноўшую зброю ўласнай вытворчасці. Эксперты выдання заўважылі іх на відэазапісе з месца падзення іранскага цяжкага беспілотніка «Магаджэр-6», які разбіўся днямі ў Курскай вобласці. Это новое продолжение старого сотрудничества Российской Федерации и Исламской Республики Иран. Что здесь из нового? Что это не просто беспилотник, камикадзе, как вот мы привыкли видеть, шахед, летит, его задача долететь one way, в одну сторону и упасть. Здесь мы видим ударный беспилотник, который похож на Байрактар. Між тым у Харкаве дагэтуль разбіраюць завалы гандлёвага цэнтру «Эпіцэнтр». Ахвярамі расійскага удару, што адбыўся 25 траўня, сталіся як найменей 17 асобаў. Води половина у мене.
У панядзелак Расія зноў абстраляла Харкаў. У выніку удару па гарадской прамзоне загінула одна асоба і 11 пацярпелі. Спровоцировать панику, спровоцировать большое недовольство, люди перемещаются, люди уезжают, бизнес не платит налоги, из налогов не финансируется армия, потому что город большой, город-миллионник, большое количество налогов там генерируется, бизнес работает. Ну и город, который в руинах, его проще брать. То есть, вот, к сожалению, методическое разрушение города сейчас мы видим. Да таго ж Расія ладзіць інфармацыйныя дыверсіі. Адна з іх, згодна з Цэнтрам супрацьдзеяння дэзінфармацыі пры Радзе нацыянальнай бяспекі і абароны Украіны, гэта пагроза адкрыцця другога фронту з боку Беларусі. Неўзабаве шэраг гучных заяваў на гэты конт можа зрабіць кіраўніцтва Расіі і Беларусі. Ян Федарович, Белсат. Анонс новага выдання чырвонай кнігі выклікаў абурэнне эколагаў. Таварыства паляўнічых і рыбаловаў, якім кіруе Ігар Шуневіч, дамагаецца выключэння з-пад аховы рэдкіх жывёлаў, каб на іх можна было паляваць. Гаворка пра зуброў, рысяў, мядзведзяў і барсукоў. Мы спыталі ў эксперта, што будзе ў такім выпадку з папуляцыяй. Іх знову звядуць да мінімума і стане пытанне пасля о том, што іх трэба будзе аднаўляць. Да таго ж біяразнастайнасць Беларусі, гэта экасістэмы, якіх, па словах навукоўцаў, у нас прыродных больш за палова Беларусі, гэтыя экасістэмы атрымаюць такі вельмі дрэнны, скажем так, удар па сваёй ўсёй гэтай пірамідзе біялагічных відаў, таму што драпежнікі надзвычайна адыгрываюць досыць вялікую ролю у ўсіх экасістэмах. Яны павязаныя з жыццём са шматлікімі іншымі відамі, і гэта і бесхрыбетныя, і іхнія ахвяры непасрэдныя таксама, ахвяры іхніх ахвяр, і вельмі вялікі ланцужок, і там вось ад гэтых відаў шмат што іншае залежыць. Сёння ўночы да Беларусі даляціць пыл, узняты са стэпаў і пустыняў Казахстану, Узбекістану, Туркменістану і Расіі. Найперш гэта закране паўднёвыя і паўднёва-заходнія раёны краіны. Аднак паводле сіноптыкаў асаблівага ўплыву на бачнасць пыл мець не будзе. Затое праз яго высокую канцэнтрацыю ў паветры можна будзе назіраць надзвычай яркія світанкі і захад сонца. А вось летняя спёка, што прыйшла ў Беларусь, нясе небяспеку. Днямі слупок тэрмометра падымецца да 30 градусаў. Медыкі раяць піць больш вады, падбіраць лёгкае адзенне светлых колераў і выходзіць у галаўным уборы. Таксама вельмі важна зважаць на сімптомы перагрэву. Пры з'яўленні галаўнога болю, галавакружэння, млоснасці трэба схавацца ў прахалоднае месца і выпіць астуджальны напой.